Кашу. Кашу. Ой, напевно, смачно було гэтай Машы. А я, на жаль, не паспеў добра павячэраць. Так спяшаўся, а нікога яшчэ няма. Добрый вечер, дзяўчынкі, хлопчыкі. Прывітанне, Буслік. Добрый вечер, Нестор. Ой, прывітанне, сябры. Нешта здарылася, што ты так спазніўся. Так, Буслік, я прыйшоў своечасова, а вось ты, я гляджу, тут ужо даўно. Ой, даўно стаміўся ўсіх чакаць. Нават драмаць пачаў, чытаючы. А чаму ты так рана сёння? Ды не рано я, як заўсёды. Яна патэлефанавала мне, што час выходзіць на сустрэчу з гледачамі. І я выйшаў хуценька, нават павячэраць добра не паспеў. Ай-яй-яй-яй, а дзе ж яна? Не ведаю, сказала, што таксама выходзіць. Ну што ж, давай пачакаем, а потым, калі што, патэлефануем ёй. А я цябе, Буслік, пачастую. Ёсць у мяне яблычак. Ой, здорово! Так, чакай, не зразумеў. А што гэта такое? У мяне гэтага не было тут. Гэта твой яблык, Нестор. Ну ты жартаўнік. Не-не-не, хтосьці надо мной пажартаваў. Ты гэта не ты прыхапіў шарык з сабой? Ды не, Буслік, гэта не я. Думаю, ёсць тут у нас штукары. Так, а вось і твой яблык. Частуйся, калі ласка. Дякую, Нестор. А мне спадабаўся жарт з шарыкам. Вельмі цікава, хто гэта такое прыдумаў? Я пакуль што толькі здагадваюся. Слухай, Нестор, а давай пакуль чакаем Яну, якое-небудзь камп'ютарнае падарожжа наладзім. Давай, я згодны. Так. Буслік, глядзі, а тут яшчэ адзін жарт. Сёння вечар поўны сюрпрызаў. Ну правильно, сёння ж 1 красавіка. А я і забыўся, што сёння дзень такі вясёлы. Дзень гумару і жартаў. А я ўсё думаю, хто ж гэта ў твой заплечнік шарык падкінуў? Можа, гэта нашы гледачы забаўляюцца? Не-не-не-не, Буслік, думаю, што гэта падстроіў менавіта той, хто запрасіў цябе сёння сюды на гадзіну раней, чым трэба. Яна? Дык гэта быў розыгрыш, а я і не зразумеў адразу. Думаю, што яна таму і спазняецца, нешта яшчэ прыдумала. Вось у чым справа. Слухай, Нестор, а давай таксама прыдумаем які-небудзь жарт для Яны. А што? Я не супраць. Так, какие ёсць прапановы, Буслік? А можа нам змяніць аблічча, каб Яна нас не пазнала і падумала, што памылілася пакоем? Можна, але, Буслік, я думаю, што гэта зойме шмат часу. Давай нешта іншае, таму што Яна хутка прыйдзе. О, прыдумаў! Гэта хутка і весела. Давай надзенем парыкі, яны ў скрыні ляжаць, захаваліся з навагодняга карнавалу. Ну, давай паспрабуем. Я хутенька. Як вам, сябры, такая ідэя? Я лічу, што на жарты трэба адказваць жартамі. Згодны? Так, ну што, Буслік, я паспеў? Так, Яны яшчэ няма. Цябе, Нестор, не пазнаць. Цябе, дружа, таксама будзе не пазнаць. Так, са спіны, праўда. А я і не буду да Яны тварам паварочвацца, бо дзюбку маю не схаваеш. Цішэй, Буслік. Здаецца, Яна ідзе. Добры вечар у хату. Ой, прабачце, а я, відаць, памылілася пакоем. Добрый вечер. Не-не-не, не памыліліся. Заходзьце, калі ласка. Нестор, я тебе не признала. И Буслик, який смешный. Ой, разыграли таки мяне. Веселого вечера и вам, девчонки и хлопчики. Витаня, пробачьте, а мы с вами знайомы? Ну, зразумела, знайомы, Буслик. Я тая, кого ты перед сном полохаешься, ховаючися под ковдру. Ой, не познаешь меня? Я Цемрачка. Ух ты! Добрый вечер, Цемрачка. Мы вельмі рады, што вы да нас завіталі. І мы можам вас разгледзець добра. І вы нават, мне здаецца, і не страшная, а прыгожая. Дякуй, приємно чуть про себе добрые словы. А то некоторые меня боятся. А чаго вас баяцца?
Дзякуючы вам можна добра выспацца, адпачыць, бо сон у цемры спрыяе здароўю, паляпшае памяць, а таксама дадае добры настрой з раніцы. Правда? А можно до вас, Темрочка, докрануться? Ой, да коли ласка, я не кусаюсь. Ой, и зусім не страшно. Дивак ты, Буслик, я ж ночью аховываю тебе, ствараю вокруг твоего ложка спокой и гармонию. Запрошаю до тебе добрые сны и отгоняю дрянные. Ой, я и не думал, что вы, Темрочка, такая клопотливая. Можно на «ты». Мы ж с тобой нарешті сябры. Так, Буслик? Давай сябровать, Темрочка. До того, что ты меня так нагадываешь мою сяброку, Яночку. О, а я ее добро ведаю, цудовную лиску. Мы сябруем. Перед сном яна рассказывает мне свои дзённые пригоды, а пасля солодко засынае. И я так само больше не буду бояться спать без светла. Мы ж с тобой посябровали, Темрочка. Я ж и як, Буслик. Я вельмі рады за вас, сябры. Зараз прынясу гарбаты з печывым, будзем частавацца, Буслік, і мульцік глядзець. Ах, цудоўна! Як своечасова я до вас завітала. Ой, Темрочка, а расскажи крыху про себе. Вось якая, например, твоя любимая книжка? Буслик, больше за все мне подобается «Попелушка». Ага, и у Яночки «Попелушка» самая любимая. Ой, а я здогадалась, Темрочка, что ты и есть Яночка. Так, спешим красовика тебе, Буслик. Идем смеху. И ведаешь что? Темры я больше не боюсь. Ура! А ты Нестору не признавайся, что ты Яна. И хай это будет наш секрет. Добро. А вось і я, сябры, частуйся, калі ласка, Буслік, і частуйся, калі ласка, Яночка. Ой, Темрочка. И Нестор здогадался, и Буслик меня познал, але не адразу. Так что мой розыгрыш атрымаўся. Вясёлы ў нас сёння вечар атрымаўся, сябры. Але час позні, давайте частавацца і глядзець мультфільм, прысвечаны Дню жартаў. Ура! Глядзім. Ну што ж, сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Нас чакаюць мягкие подушечки, теплые ковдрочки и прихожие сны. Доброй ночи, девчонки и хлопчики. Цікавых і вясёлых прыгод у снах. Бывайце! Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.
Баю-бай, баю-бай.